Дапамагчы бізнесменам знайсці новых дзелавых партнёраў. Менавіта для гэтага працуе кантактна-кааперацыйная біржа. Перамовы ідуць у фармаце B2B. За сталамі сустракаюцца прадстаўнікі кампаній. Вся суть этого мероприятия заключается в том, что за столами находятся два контрагента – белорусский и иностранец. Для этого мы тут собрались, для этого мы и проводим этот форум. В любом случае им надо площадка для того, чтобы они пообщались. Потом после этого они смогли увидеть предприятие, увидеть продукцию, увидеть сырье и заключить контракт. Адныя кантракты падпісваюцца на месцы, іншыя па заканчэнні форуму. Незалежна ад вынікаў заявіць тут аб сваёй прадукцыі карысна для яе далейшага прасоўвання на рынку. Уражанні самыя пазітыўныя, самыя добрыя. То, што мы чакалі, в принципе, мы магу сёння сказаць, што мы такія вынікі атрымалі. Па-першае, появились новыя кантакты. Будзем спадзявацца, што тыя кантакты перарастуць в нейкія канкрэтныя справы, канкрэтныя кантракты. Удзел у форуме ўзялі кампаніі з 20 краін свету. Традыцыйна найбольшую актыўнасць праявілі бізнесмены з Беларусі, Расіі, Украіны і Польшчы. І хаця з каталогамі прадукцыі можна азнаёміцца на адлегласці праз інтэрнэт, прадстаўнікі кампаніі імкнуцца да жывых зносін. Живое общение никакой интернет не заменит. Когда предприниматели общаются напрямую, когда они могут попробовать продукт, потрогать его руками, посмотреть презентацию, когда первые лица компании рассказывают о своем товаре, услуге, продукте, я думаю, здесь интернет, он все не передаст. Вынікам форуму стаў шэраг дагавораў. Энергетыка, будаўніцтва, пастаўкі торфу, выраб светладыёдных канструкцый, далёка не поўны пералік тых сфер, у якіх былі падпісаны кантракты. Форум дае не толькі імгненны эканамічны эфект. Дзякуючы яму аб Брэсце, яго патэнцыяле становіцца вядома далёка за межамі Беларусі. Валянцін Бойка, Аляксандр Варонін, тэлерадыёкампанія «Брэст».